Пятро Прыходзька, «Твая мова». Ты забыць сваю мову не мусіш, каб агеньчык яе не ачах. Пазнаюць нас, што мы з Беларусі, па гаворцы, па нашых вачах. Ціха звоніць у поле калоссе, зоркі свеціцца ў вышыні. Наша родная мова прыносіць столькі ласкі, святла, цеплыні. З бажынёю яна каласіцца і вясёлка іскрыцца ў вадзе. Мова вечнасці нашай крыніцай. Ты шануй яе, дружа, штодзень. Владимир Короткевич, «Родная земля». Я хочу провести вас по землі, якая мне даражэй за ўсё. Самы утульны і чароўны кут. Якая яна, моя зямля? Гэта залатыя палі збажыны з сінімі вочкамі васількоў, светлыя ад бяроз гаі, што аглухлі ад птушынага звону, і пушы, падобныя на хмары, пушы, дзе горда нясуць свае кароны алені. Гэта бясконцы жылы рэк, у якіх плешуцца бабры і рыба на захадзе сонца. І гэта амаль 11 тысяч азёр, чыстых, як усмешка дзіцяці. Гэта ў мінулым гераічная і пакутная зямля. Безліч разоў грукалі па ёй калясніцы вайны. Але мы, дзеці Беларусі, ганарымся тым, што ў гэтых войнах яна ніколі не была агрэсарам. Іншая справа, што яна заўсёды мужна і да канца бараніла сваю праўду і веру. Памяць аб маёй зямлі і ў старадаўніх гарадзішчах, і ў курганах, пад якімі спяць яе абаронцы. І перш за ўсё, памяць аб маёй зямлі гэта людзі, іх вечная неўміручая праца. Пранікніцеся любоўю да маёй роднай Беларусі. Людзі, велічная, гордая, яна таго вартая.